Сёння ў беларускіх школьнікаў пачаліся канікулы. Сёлета іх восеньскі адпачынак працягнецца да 7 лістапада ўключна. Па традыцыі ў гэтыя 10 дзён запланаваны спартыўныя і фізкультурна-аздараўленчыя мерапрыемствы, патрыятычныя акцыі, прафарыентацыйныя праграмы. У Гомелі на час канікулаў адкрылі ваенна-патрыятычны лагер «Я патрыёт». Праграма распісана па гадзінах. Школьнікі наведаюць вайсковую часць 55-25, абласны музей ваеннай славы, музеі крыміналістыкі і ваенна гістарычнай рэканструкцыі, абласны цэнтр алімпійскага рэзерва па конным спорце. На другую палову дня запланавана правядзенне сустрэч з прадстаўнікамі розных міжведамасных структур. Лагерь полезен для ребят тем, что у них заняты каникулы. То есть и родители знают, что у их ребенок будет с 8 до 16 часов под присмотром мероприятия, то есть он проведет хорошие каникулы. Будут на развитие каникулы идти, потому что посетят мероприятия определенные. У першы дзень лагернай змены школьнікі паспрабавалі свае сілы падчас ваенна-спартыўнай гульні «Арляня».